Глядите, як высока ідзе экран, да сярэдзіну прасіла, сярэдзіна. Сардэчна вітаем вас, дарагія сябры. Традыцыйны, у лепшым сэнсе гэтага слова, слынны, знакавы фестываль нарэшце распачаўся. І я лічу, што гэта варта вашых дадатковых апладысментаў. Знаешь ли, мы прысвячалі... Мы можам цяпер тут прыйсці і падзяліцца гэтую энергіяй в выступах музыкаў, літаратаў, напоўніцца яшчэ дадаткова беларускім словам і беларускім гукам. Зычу добрага прагляду. Дзякуй вялікі. Где мое солнце будет святить шэрае неба шэптам... Як у адзіны дом твой на зямлі, і пасяліў ім гонар і сумленне, якія, як бяздомныя, жылі. Мое солнце паліць кастры чорнымі... Даюць нам спадзеў, што і Беларусь адродзіцца ў сям'і еўрапейскіх народаў і велічна панясе сваё імя na europejskim kontynencie. Życzę wszystkim przyjemnego odbioru z wielką nadzieją, że będzie to nadal kontynuowane przez Fundację Rutaka. Gdzie mój rodny kut, gdzie moje obłoki, pieśni po dworach, zолотые ночи, вернется весна, вернется ночи. Паэт, фотограф, дызайнер, публіцыст, культуролог Міхал Анімпадыстаў. Пра яго мы згадваем пры нагодзе уручэння прэміі яго імя. Я хочу падзякаваць, безумоўна, і асабліва за тое, што магу дзякаваць па-беларуску, таму што гэта першая беларуская прэмія ў маім даробку. Где мое солнце палить костры черными